Цікаво сьогодні день пройшов, Буслік. Стільки всього нового убачила. Дякую тобі за компанію. И мне, Элина, сподобалось убавить с тобой час. Цудоўна, что ты прилетела до нас зранку. Шмат чаго поспели. О, привітання, дзяўчынкі і хлопчики. Добрий зорний вечір, сябри. Сподіваюся, і ваш день був багатий на ураження. Мы с Элиной гуляли у парку ля озера. Слухали чароўныя спевы птушак, якіх на нашій планеті, на жаль, не почуєш. Салют усім! А я до вас не один. Допоможите, коли ласка. Привітання, Топа. А що у тебе у кошику? Ого! Ой, хтось тітівкає? Як цікаво. Хто ж у кошику? Можна поглядіти? Не поднимай хустинку, а то яна утече. Хто яна? Там птушка. Птушка! Буслик, що яна сказала, зрозумів? Я птушиную мову дренно розбираю. Я напишіть, допоможіть, ратуйте. Навошта ти її у полон взяв? Не шкода тобі птушечку, Топа. Тому я взяв, що стало шкода. Хутчэй випусти, не чекав такого від тебе. Не розумію, навіщо ви мене обвинувачуєте? Я принес її сюди, щоб допомогти. Я на що, поранена? Ну, здається, ні. Нічого такого не зауважу, але вона була на землі. І не полетіла від тебе, коли ти наблизився? Ні. Тому я і вирішив, що їй потрібна допомога. Яна ніяк не оборонялася. Ні. Тільки моцно тівкала і імкнулася відскочити від мене. Але я легко її догнав, посадив у кошик і принес сюди. Нехай дядуля добродій поглядіть, що з їй. Почекай, птушці ніхто не погрожав, але ти вирішив допомогти їй, тому що яна знаходилася на землі і не полетіла від тебе. Так, я неабияковий, не пройшов мимо. О, бачите, який я спогадливий. А я ще вельми стіплий. Ой, нядобре у мене причування. Хутенько розкажи Топу, у гэтай птушечки торчить пух на голові чи спині. Ага, а некоторые перы у трубочках недоречно ніяк яна виглядає. Ай-яй-яй-яй, а хвост у її короткий, як бицем обгризаний. І навіть так, не хвост, а однопородие. Буслік, ти поводиш себе як детектив. Адкуль ти ведаєш, як гэта птушка виглядає? Ці ти бачиш наскрозь. Я просто добре ведаю птушок. І по усіх прикметах відать, що Топа принес не хворую птушку, а здорового подлітка. Подлітка? Так, дайте мені краєм вока зірнуть на його. Так і ёсць, подліток. У яго на краях дзюбы жоўтыя валікі, жоўтаротик, столькі прыкмет супала. Пух на голове, пер'я ў трубочках, короткі хвост і жоўтыя валікі на дзюбе. Я бачу, што недаречна неяк виглядає птушка. Вирішив, що хворая. Усе подліткі нязграбна выглядаюць, бо яны яшчэ канчаткова не аформіліся, але яны здаровы і чапаць іх нельга. Чаму ж гэты подлітак не паляцеў? Бо ён яшчэ не ўмее, толькі вучыцца. Ех, Топа, нядобра ўсё выйшла. Сапсаваў птушаняці навучанне, напалохаў яго. Уяўляю, што зараз адчуваюць ягоныя бацькі. Хутчэй нясі малога туды, дзе ўзяў. Я ж не ведаў, што гэта няўмека подлітак. Да таго ж, бацькоў яго там не было. Ты проста іх не заўважыў. Дарослыя птушкі заўсёды сочаць за птушанятамі-подліткамі і падкормліваюць іх. Ну, зараз ужо буду ведаць. А куды яго выпусціць? На зямлю? Там, дзе ўзяў, можаш на куст пасадзіць у тым месцы. Я хутенька аднясу яго назад. Чакайце, без мяне мульцік не глядзіце. Добра! Ну і пригоди у вас. І часто такое здарається?
Птушкапад адбываецца ў нас штогод з траўня па ліпень. У гэты перыяд птушаняты пакідаюць гнёзды і вучацца жыць самастойна. Чаму ж яны пакідаюць гнёзды так рана? Пасядзелі б падолей, набраліся б сілы. Ведаеш, Эліна, кожны дадатковы дзень у гняздзе – гэта небяспека, што птушанят знойдзе драпежнік. Таму яны сыплюцца з гнёздаў, як мага раней. Птушаняты выскокваюць, спрабуюць паляцець, трапляюць на галінкі ці на зямлю. Так, бо адразу без трэніроўкі ўзляцець складана. Гэта я чуў на сабе. І ў птушыны працэс навучання нельга ўмешвацца. Нельга ні ў якім разе. Птушаня ніколі не адлятае далёка ад гнязда. За ім назіраюць яго бацькі, дарослыя птушкі. І, вядома, ніхто не паклапоціцца пра птушаня лепш, чым яго бацькі. Фу, я паспеў? Мультик яшчэ не паглядзелі? Не хвалюйся, Топачка, паспеў. Цудоўна! Пасадзіў малога на тое ж месца. Як мне здалося, ён удзячна па-добраму ціўкнуў. Хто б іншы на яго месцы, напэўна, аблаяў бы цябе за ўсе хваляванні, якія ты яму учыніў. Ну, прабач, Бусы, я ж не ведаў. Больш ніколі не буду падбіраць з зямлі птушанят. Няхай сабе вучыцца лётаць, колькі ім патрэбна. Добра, прабачаю. І вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, памятайце, калі ўбачыце птушаня-подлетка на зямлі ці ў кустах, то адыдзіце далей і не турбуйце яго і яго бацькоў. Усё зразумела. У дзікай прыродзе свае правілы. А на нашай планеце, на жаль, птушкі жывуць у штучных умовах. Напэўна, іх у вас зусім мала. Мала. Таму я па-добраму зайздрошчу вашай птушынай разнастайнасці і вясёламу птушкападу. Ліначка, так заставайся ў нас назаўсёды. Я падумаю. А давайце зараз паглядзім які-небудзь цікавы мульцік. Давайте. Што ж, сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі і спаць. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.